Большая частка зваротаў тычылася добраўпарадкавання стану праезнай часткі рамонту жыллёвага фонду. Аднаго з жыхароў Бярозы хвалюе пытанне пераносу тэрмінаў капітальнага рамонту шматпавярхоўкі па вуліцы Савецкай, дзе ён жыве. Грамадзяніну растлумачылі, што тэрміны перанеслі па аб'ектыўных прычынах. Договариваемся сегодня вот вместе все, тут нас сколько, человек 30, наверное, да? Вот, и я для себя помечаю, что в 2022 году работы по капитальному ремонту вашего дома, где вы проживаете, будут выполнены на 100%. У няпростай жыццёвай сітуацыі апынулася яшчэ адна жанчына. У яе двое дзяцей, адзін з іх з абмежаванымі магчымасцямі. Праблема – пастаноўка ў чаргу на паляпшэнне жыллёвых умоў. Анатоль Маркевич паабяцаў разобраться в ситуации. Я думаю, что Березовский район чем-то экстраординарным не отличается от других регионов Брестской области. По-прежнему актуальными вопросами являются ремонт жилищного фонда, благоустройство населенных пунктов, проведение грейдирования дорог после зимнего периода. Поэтому все актуально. И сегодня нужно отметить, что данные вопросы находятся в поле зрения местных органов власти. Усяго на прамую тэлефонную лінію паступіла 7 зваротаў, з іх 3 ад жыхароў іншых рэгіёнаў вобласці. 9 чалавек прыйшлі на асабісты прыём. Усе праблемныя пытанні былі ўзяты на кантроль. Анатоль Маркевич адзначыў, што наступны прыём грамадзян запланаваны ў Драгічыне. Але калі ўзнікнуць праблемныя пытанні, ён выйдзе на месца, каб разабрацца ў сітуацыі. Вольга Мялюсік, Анастасія Цыкун, Александр Тыманскі, тэлерадыёкампанія «Брест».